Нешта міргае. Чаму такое што за хопам? Нешта не тое. Яно у мяне маленькім адчынена. Зараз пачакайце. Нешта дрэнна запусцілася. У мяне таксама, калі у вас міргае, у вас не міргае, у вас нармальна. У мяне міргае зараз гульня і дрыжыць. Зараз перазапушчу. Нешта не тое, я можа занадта хуценька табнуўся з яе. Не, ўсё роўна нешта. Чаму? Дзіўна. Зараз выправім. Хутчэй за ўсё, гэта у мяне... Не, манітор той же самы быў. Блін. Лезем на лады. Хутчэй за ўсё ў самой гульне. Так. Гульня, мне падаецца, не? Не гульня. Вось, лады камп'ютара. Графіка. Вось, нейкае пашырэнне. Во, зусім іншая справа. Так. Глядзім усё астатняе, добра. Не гуляў я яе ўжо даўно. Я амаль не памятаю нічога, таму на што трапіла. Так, ты ж, ё-маё. Ці можна проста пачаць самай першай місіі, калі ласка? Сын Спарда я зараз, мне падаецца, не пацягнуў увогуле. Ёсць самая нізкая складанасць, але навошта яна нам, правільна? Сын Спарда я просто не узгадаю кнопкі, якія націскаць, таму паехалі з пралога на пошукі забойцы д'яблаў. Ці ёсць у гэтай гульні ролікі, чаго тут толькі няма. І поні ёсць. Толькі да іх яшчэ трэба дайсці. У бардэлі, так. Это самый пачатак гульні, мы нічога не прапусцілі, я просто запусціў з першай самай місіі. Пролог пачынаецца. 16 мая. Траўня. We've known each other a long time. You never had this much trouble. You gonna make it through this, Dante? Зараз яшчэ гук трошки падраўняю. What am I doing wasting my time here? He's got this. You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm and gained a great deal of power from it. I'm leaving. Доброго тобі до вечора, Вульгарес. I suggest you do not fall behind. Yeah. Okay, V. You're an interesting guy, but you're right. Калі вы не разумееце, што ўвогуле адбываецца, гэта нармальна. Ну, гэта хоць і 5 частка, але яна пачынаецца адразу ў сярэдзіне падзей, не гаворачы нічога, што адбывалася пасля 4-й часткі.
Таму нам так, абіраем касцюм стандартны. Перад гэтым давайте зноў у галоўнае меню я зараз прапушчу зноў я звукам налады зраблю і просто прапушчу гэты ролик. Гук. Павінна быць нармальна. Блин, чаму мне гэта і ёсць максімум, гэта дзіўна. Мне патрэбна хутчэй за ўсё выкарыстоўваць іншыя навушнікі. Бо з гэтымі гэта і будзе мой максімум. Шкада. Так, а зараз прапусціць, калі ласка. Ёсць? Нешта HDR зламаўся. Алера. Ну добра, пачынаем місію. Трошкі засвечанае будзе відэа. Насамрэч не толькі блага. Пра што расказвае гісторыя, калі вы не знаёмы з гэтым сусветам? Галоўнымі героямі з'яўляюцца Ніра і Данте, звычайна. Ну, як звычайна, з 4-й часткі. Так-то, звычайна, гэта быў заўсёды толькі Данте. Ён паляўнічы на дэманаў і займаецца тым, што забівае іх розных у гэтым сусвеце. У гэтым сусвеце няма анёлаў, ёсць толькі дэманы, якія пагражаюць людзям. Вось. І, звычайна, гэта розныя пачвары. Вось, напрыклад, вось гэта. І гэта то, чым гэта яго справа. Сам ён па сабе не просты чалавек, ён сын аднаго з дэманаў, вельмі магутных, паўкроўка, напалову чалавек, напалавіну дэман. Так, узгадаць зараз клавішу. Вось. Мы зараз у пэўны момант, мы гуляем не за Данта, мы гуляем за Ніра, які, ну, яшчэ пытанне, адкуль ён такі ўзяўся, але ён таксама напалову дэман. У гэтай частцы у яго праблема, у яго правая рука дэманічная, але гэтая частка пачынаецца дзіўна, бо ў яго проста не павінна быць зараз рукі. У нас зараз яна з прыблудамі рознымі тэхнічнымі, але ж ён, ну, калі пачынаць новую гульню, то ён без яе бегае. І мы трапляем у сітуацыю, калі мы змагаемся з нейкай пачварай. Вось зараз так у нас у катсцэне бачна, як яго рука выглядае. Вось. Мы адразу трапляем у нейкую праблему, нешта адбываецца ў горадзе, і мы спрабуем яго выратаваць. Это літаральна самы пачатак. Ніякага кантэксту, невядома, хто гэты хлопец там быў з намі у Нісе, і мы зараз ідзем да Данте, каб яму дапамагчы. У гульне ёсць цікавая тэхналогія, даволі незвычайная. Зараз мы толькі да яе не дабярэмся. Ну, дабярэмся, але ж тут пакуль яна не чуйна. Чым лепей я гуляю і спраўляюся з ворагамі, у мяне набіваецца статус. Вось справа. Блин, дзе гэта? Зараз... вось, я магу карыстацца гэтым. Ён пакуль толькі нізкі, таму што ворагаў тупа недастаткова. Гэта ачкі стыля. І чым лепей мы гэта робім, тым больш мы зарабляем поінтаў. Гэта як проста дадатковая механіка ў гульне. Трэба не толькі забіваць дэманаў, а рабіць гэта стыльна. І калі мы набіраем дастаткова, тут ёсць музычная тэма, якая гуляе ў кожнага персонажа свая, і калі чым больш ачкоў стыля ў нас ёсць, тым больш паглыбляецца гэтая тэма і змяняецца, развіваецца. Рука то з'яўляецца, то знікае. Па сюжэту яна павінна адсутнічаць, то бок мы павінны быць проста з абмоткам, з кульцёй. Гэта па сюжэту. Але з-за таго, што ў мяне ўжо ёсць праходжанне, я не жадаю выдаліць усе свае захаванні і прагрэс, таму мы і зараз тут. Вось. І рука у нас механічная. У Ніра была дэманічная рука, але вось гэта была падзея 4-й часткі, а не 5-й. У 5-й чамусьці ў яго няма рукі. Адказ на гэта будзе пазней, таму што нас кінулі ў сярэдзіну гісторыі, а не ў яе пачатак. І вось там зараз Данте змагаецца з кімсьці, дзе бежым яму на дапамогу.
on, Dante. Looks like this won't be a total waste of time after all. Hey, jackass! Did your mother ever teach you it's not nice to steal? І ён скраў яго руку. Па яго ж каментару. Sorry, Dante. I'm back in this bitch. Зараз буду згадаць, як узводзіць наш меч. Так, это одна з галоўных механік нашага персонажа. Ау. Ау. Упс. Давай, давай, вытягивай меня отсюда. Ну, насамрэч, па тыпу, па сюжэту, мы павінны тут прайграць. Я ж гэта і зраблю. Не дам нам яму нас забіць. Гэта па сюжэту. Я могу паспрабаваць? Ну давайте я хоць патрэніруюсь, а то я нешта ввогуле не ўпэўнены. Так. Ага, вось наша... гэта спойлеры будуць. Ну ладно, не страшно. На што давіл триггер? Окей. Нешта я не памятаю, на што давіл триггер включаць. Ну добра. Не. Зламалі сабе руку яшчэ адну. У Ніра увогуле ёсць механіка з тым, каб выкарыстоўваць рукі, пераключацца паміж імі. Нягледзячы на нашыя спробы шматлікія. Не пытайце, што закрыл, гэта спойлеры да канцоўкі гульні. Мне трэба было бы хутчэй перазапусціць яе ў нейкім рэжыме па тыпу без прагрэсу майго. Round two. Я нагадваю, Данте у нас сын дэмана, таму ён мае дэманічную форму сваю. Вось так яна ў яго і выглядае. Данте пастарэў, так. Yes. Yours in the Demon
Гэта момант вельмі важны. Тое, што разбілася, гэта літаральна меч яго таты. Ну, вось гэты меч, які зараз разваліўся, і ён быў вельмі такой важнай рэчаю і сюжэтнай і ўвогуле на працягу папярэдніх частак. Так што ў гэтым моманце, каб вы разумелі глыбіню моманту для тых, хто не ведае нічога пра ўвогуле ўсю серыю. What happened to Dante? Where's Dante? He's buying time, but it doesn't look good. This can't be happening. Dante lost. Forget it. There's nothing we can do. We must go. За кожнае праходжанне, за кожную місію, якіх усяго ў гульні 20, даецца рэйтынг, у залежнасці ад таго, як добра вы яе прайшлі. Вось, напрыклад, у нашым выпадку мы прайшлі яе на C. У Ніра меч завуць чырвонае ружа. Не, наколькі памятаю, яго чырвоная каралева клічуць меч, а пісталет клічуць сіняе ружа. Мне падаецца так. Я магу зараз наблытаць. Вось, але так. Меч, які разбіўся зараз, гэта Rebellion. У Данте 2 пісталета Ebony і Ivory. У Ніра меч чырвоная каралева і рэвальвер сіняе ружа. А зараз толькі пачынаецца гульня. Што гэта было дагэтуль, гэта быў пралог, каб зразумець увогуле месяц пасля падзей. То бок нам проста паставілі, паказалі, як Данте забівае Уризен, дэман, кароль дэманаў, і дэманы вырваліся паўсюль. І мы зараз, вось наша каманда забойства дэманаў. Same crap, different day. So, tell me, Tell you what, how does it feel to be rescuing the guy that killed your father? hey, I'm glad we're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. I feel... Спадзяюся, вам музыка добра чуйна, бо тут для гэтага можна гуляць толькі. His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thankful for that. They have to do that in here. It already smells like ass. That's you. Hey, Nico? Don't lose your tits. I see him. Hey, you have to hit every single bump in the road? Gonna ruin my groove.
Каково, а? Я спадзяюся, музыка было добра чуйна. Мне даволі прыцішна, я не ведаю чаму. Не зразумела. У камандзе толькі яны. Увогуле павінна быць яшчэ 2 чалавекі. Лэдзі і не памятаю, як яшчэ імя дзяўчыны. Але яны у асноўным з Данте тусілі заўсёды. Тріш, мне падаецца, Тріш і Леді. What's happening? What's going on? You look like you need a hug, but you're not gonna get one from me. Better get lost. Hey, who are you? Hey, you're gonna get yourself killed! Don't crap yourself. He likes to kill demon things. Let him do his thing. You hear what I said, you dumb one-armed son of a bitch? You're gonna die! Cheer up, crew cut. You taking notes? І ось з гэтага моманту у нас ёсць рука. All right. Time to kick some ass. Я зараз прыпынюся, паспрабую паглядзець, што там з гукам, можа, ў наладах магу нешта змяніць, бо мне трошечкі заціха. Ага, я тут магу толькі вяртацца ў меню. Давайте я зараз літаральна скукну зноў у меню, зазірну туды. Мне падаецца, я нешта яшчэ магу наладзіць. Яно не гучыць не так, як я, як я памятаю. Што па гуку? Няўжо Не, я ж паглядзеў. Яно не зацішана. Ну добра. Гэта дзіўна. Не разумею, чым можа быць праблема. Бакі вельмі змяніўся за лета. Так, падмацаваўся. І валасы светлыя сталі. Так, пропускаем гэта яшчэ. Вяртаемся да нашага пачатку місіі. Мне ж патрэбна набываць там рукі ў яго рэгулярна. Я вось толькі гэтага ўсяго не памятаю. Yeah, he's a real pro at smacking demons around. That's why I built him that well-functioning arm. To kick demon ass. Hey, Psycho! Watch the merchandise! Hey, stop bitching and take cover. Рукі нужна бясконца набываць. Яны скончваюцца хутка. Так, ну трэба прызвычаць, я ўжо не памятаю, якая рука што робіць. Можа, нават прадзёбваю толькі бессэнсоўна. Nico leave this here? Sweet. A mess. Блін, не то на той ціскаю, ўсё. Трэба прызвычаецца. Ёсць.
Мне падаецца, я нават не ўсе паляпшэнні яшчэ набыў. У гульні. Прыгажун. Дзе ён там? Куды ён збег? Хоць сюды. Ён па тыпу як лутбокс. Яго трэба біць як мага больш. Атрымаем больш яшчэ рэсурсамі солара. Оп. Мне падаецца, гэта ўсё можна і не біць нават. Давайте хотенько проверим, мне падаецца, тут можна было нешта сабраць. Оп. Паста брейкер. У нас ёсць рука, якая скончваецца літаральна проста відэльцам. Are they collecting human blood? It's not just about feeding. There's something else. Я панабываў ужо тут літаральна ўсё, нават просто прыкалдэсна. Вось, напрыклад, рука Мегамена. Не памятаю толькі как... О, блин, я продёбаў. Не-не, не ўключай. Не-не, стой. А, гэта ўсё будзе дэманічная форма, добра. Заводим нашу... у яго меч асабісты, у яго... Яго меч чырвоная каралева, і гэта літаральна як яшчэ бензапіла. Ну, не бензапіла, яе можна завадзіць. Вось як зараз ён робіць. Яе можна у бойцы завадзіць па забойкай, і зараджаныя ўдары будуць мацней. Вось так. Зараз будзем гэтым актыўна карыстацца, бо я амаль не памятаю гэтага ўсяго. Толькі мы выкарыстаем... А я магу скарыстацца нашым пластырам? Мегаманаўскім. Ау. Блин, я кожны раз збіваю сабе серыю просто тым, што не заўважаю атаку. Tough guy. That'll keep him, but not for long. What do you mean? Soldier Boy said city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here. Пакуль сітуацыю нам не праясняюць. Гаворы толькі дрэнна паўсюль, не толькі ў гэтым горадзе, і просто ўсё горш і горш становіцца. Yamato did this. Вяртаюць нам трошечкі невялічкі флешбэк. Флешбэк у падзеі паміж 4-й і 5-й часткай, то бок 2 месяцы таму. Гэта ўсё яшчэ частка падзеі гэтай 5-й у серыі. Why do I feel like your pet mechanic? Don't get used to it. Nico, I showed you those order docs, so you still owe me, remember? Hey, you two! Dinner's ready! Be right there! Hey, why don't you go ahead? I'm gonna finish up here. I'll try to save you some. Not.
Вось так выглядае яго сапраўдная рука. Яго правая рука выглядае, гэта дэманічная рука, якая дае яму ў асноўную яго моц, Devil Trigger, яго дэманічную форму. You need something? Без яе ён такога ўжо не ўмее. What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, 'cause food's ready and Kitty A always makes too much. Hope you like loud talkers too, 'cause got a pair of those upstairs. You see something you like? What the hell? You a demon? Nero, the food's getting Idiot! Get back inside now! I'm taking this back. I'm running out of time. Wait! I'll leave you alone for 2 minutes. What the hell happened? He's waiting for us up ahead. Try not to get us killed on the way there. Типу Данте на палову демон, а ён ужо на чвэрць. Тут трошки складаней. Дакладна, хто Ніра і адкуль у яго дэманічныя сілы, вось гэтая рука, ёсць толькі ў коміксе, які выходзіў толькі ў Японіі, і там ёсць складанасці. Нават там не зусім дакладна, складана сказаць, ці канон гэта ці не. Хутчэй канон. Вось, але гэта нават не важна. Ён быў звычайным дзіцём, які і быў сіратой, вырас, яго прынялі ў сям'ю, і рука ў яго была звычайная. Ён быў чалавекам. Толькі праз потым нейкая падзея ў коміксе, я не памятаю дакладна якая. Там нават, по-моему, просто пропуск ёсць у часе, і у яго ўжо з'яўляецца гэтая рука. Ёсць меркаванне, што так, я не буду ўжо у спойлеры лезть, калі вам цікава, пашукайце пра гэтую тэму увогуле, таму што гэта невядома канон ці не. У яго потым з'яўляецца гэтая рука. У 4-й частцы Ніра галоўны герой, і ён, хто ён такі, увогуле зноў жа невядома. Ён просто там сваімі справамі займаецца. Чаму? Вось зараз гэты момант быў. Яго адрэзалі руку, і рука пераўтварылася ў меч. Для тых, хто гуляў, можа мець сэнс, для тых, хто не гуляў, можа не мець сэнса ніякага. Ёсць магутны меч, яшчэ адзін, вельмі магутны, нараўне з Рэбеліанам, мечом Данте. Ёсць меч Ямата, які належыць яго брату, Верджилу. У іх там цэлая сямейка, карацей, дэманаў. Вось, належыць, ёсць меч Ямата. І гэты меч Ямата апынуўся ўнутры руцы нашага героя гэтага, за якога мы зараз гуляем, у руцэ ў яго. Не пытайце, як гэта адбываецца, гэта магія дэманаў, карацей. Вось, руку, карацей, адрэзалі і забралі. Забралі адтуль Ямата з яе. А наколькі ён дэман, ён хутчэй не дэман. Ён хутчэй чалавек, якому далі панасіць дэманічную сілу, калі гэта мае сэнс. Хутчэй. Але ёсць меркаванне, што ён таксама сын сын Верджила. Але не факт. Гэта невядома, канона гэта ці не. Гульня сама ніколі не спасылаецца на гэта. Пачакайце, не спасылаецца. Ты, хто прайшоў гэтую частку, там дакладна гаворыцца. Наколькі ён поні, я думаю, дзесьці прыкладна на 64%. Кастамізацыя. Давайте сабе рукі наладзім.
Так, ну дакладна, у мяне не ўсе магчымасці ёсць. Я нават не памятаю, як і паловай іх карыстацца. Так. Тут бы паглядзець увогуле. Навучыцца іх мне не хапае. Вот ёсць, напрыклад, на 1000 увогуле. Трэба набываць. Тут быў яшчэ набор. Просто па тыпу купіць адразу набор нейкі. Ці ёсць хуткая? Хутенька падрыхтаваць сабе набор. Ну вось ён і ёсць. Паехалі. Дзяўчына, яна з'яўляецца толькі ў гэтай частцы. Яна літаральна Ніко, вось яна. Чалавек, якому праз фразы, якія яны перакідваліся зараз, стала вядома, што гэта я зараз не прыдумываю, гэта літаральна толькі што было ў размовах у іх, яны перакідваліся, нам трохі пракінулі іх бэкграунда. Ніро забіў яе тату. Але Ніра забіў яе тату, таму што яе тата там рабіў нейкую херату. Можа, ён сам там яго дэманы, карацей, прывабілі. Вось. І яны, у прынцыпе, ў добрых стасунках нешта жартуюць, перакідваюцца, і ён дапамагае ёй, ён перакідвае ёй нейкую інфармацыю, якую здабывае. Яна яму за гэта дапамагае рамантаваць машыну і ўвогуле па тыпу шафёрам і з рукамі дапамагае, як атрымліваецца. Это пишется дополнение 4-й частки. Дополнение 4-й частки не памятаю. Почекай, якое дополнение? Есть комикс. И там докладно рассказывается история Ніра. Просто там есть так само пропуски, и до 5-й частки не было вядома, хто тата Ніра. Альбо ты маеш на увазе, што ў дапаўненні 4-й часткі апісваецца, наколькі ён поні. Ну так, лагічна. І калі паглядзець, людзі пераўтвораны ў... Вось, о боже мой. Іх літаральна ў моманце злавілі, і вось яны пераўтварыліся ў такія порыстыя штукі, падобныя на само дрэва, якое там здаравенное было ў самом пачатку. То бок нешта зусім дрэнна пайшло. Гэтае дэманічнае дрэва ўсё губляе навокал. Веды пра Devil May Cry абмежаваны тым, што гадоў 15 таму я качаў нейкія моды ці то на Sims, ці то на Elder Scrolls Dante. Яшчэ ролик молотка, окей. Поняў усё, так, яны апынуліся на 1,5 гадзіны. Шкада, я там думаў, што будзе яшчэ паглыбленне трошкі па сюжэтах. Вось. Скажу, што оверпрайс, ну па тыпу, яно свае грошы не каштуе. Гульня неблагая, але не за свае грошы. Так, панчлайн. Что там развалилось уже? Ё-моё. Приберите потом. Я обойду. Я тут перезаряжу револьвер, коли ты не супрать. Ну? Что ты будешь робить?
Блін. А чому, о, блін, була ж така штука, по типу здеки. Як їх робити? О, блін, я продявбав. А, я продявбав свою руку. Я тут ще вивчаю, на які кнопки натискати, де. Making it easy for me, huh? Так. Здеки. Де мої здеки? Мені потрібні здеки. Мені треба, може, натиснути туторіал, список магчимостей. А, не тое, не тое, не тое. Триггерхард. Провокація. Вось. Гэта на гэтую клавішу. Пачакайце-ка, а гэта у мяне. А што гэта будзе тады? Гэта ж па тыпу опцыі просто. Не зразумеў. Дзіўна. Мне падаецца, з-за таго, што яно лічыць, што ў мяне Xbox-овскі кантролер, яно неправільна ўспрымае мае кнопкі. Здзекі здымануў, так. Купіць за іх можна, то гэта частка стыля. Мы же робім ўсё дзеля стыля, правильно? У пэўны момант можна замест атакі выкарыстаць здзек, і ты будзеш стаяць з залочанай анімацыяй і просто стаяць і глядзець на іх. Ну там выконваць нейкую анімацыю сваю. Але гэта дадае стыля. Блин. А, ты еще живый? Я такой, чому музика грає ще? А мне здзек тады працаваць не будзе. Таму што ён павінен... О, блин! А, націснуў і прадзяўбаў зноў сваю руку. Это не працуе. Я зараз спрабую рознае. Накладна на тую кнопку? Так, вось он павінен быць. Так, удар, удар. Правакацыя, вось. Ну, у меня гэтая клавіша як бы... А, усё, зразумеў. Так, так, знайшоў. Усё, я магу кпіць з ворагаў. Калі што, ёсць такая цікавая механіка у пятай частцы толькі. Зараз бачыце DMC Crew злева, тое, што з'явілася. Зараз я вяртаюся да гэтага яшчэ. Знікла. Трэба было пакпіць, адзінае, што не зрабіў. Дык вось, што злева з'яўляецца? Паралельна на ўзроўні можа зараз быць, ёсць невялічкі мультыплеер. На ўзроўні можа быць іншы чалавек, які будзе гуляць. Зараз мне падсоўвае проста бота, ну, які знаходзіцца. Ён не дадае нічога, ніякага геймплейнага сэнсу, проста дадае адчуванне знаходжання ў групе. То бок, напрыклад, мы можам рабіць нейкую справу і дзесьці бачыць, прабягае там на фоне па крышах скотча іншы гулец, які гуляе ў гэты пэўны момант. Это як бы яго прывід актуальны будзе. Вось. Напрыклад, вось тут.
зараз змагаецца. Гэта будзе робот зараз змагацца, але ж ўсё ж таки прыемна можна пабачыць іншых гульцоў, якія таксама за іншыя у іншай сюжэтнай частцы, то бок ён за іншыя персонажы зараз на іншым узроўні знаходзяцца, але яны перасякаюцца ў гэтым месцы. Whatever shall I do? Іншыя людзі, яны толькі для фона. Вось зараз ён дзесьці там змагаецца і ўсё. Yeah, I can make this work. Давайте прокажу, что такая. Бон аппетит. My way through. Вось, зараз, напрыклад, калі паглядзець, вось он там на фоне зараз б'ецца. Мне не абавязкова гэта назіраць, гэта ўвогуле не важна. Зараз это робот, тым больш, гэта не чалавек. Але прыкалдэсна. То бок можна паназіраць, як іншы гулец там нешта змагаецца на фоне. Наконт віна, тут шампанское стаіць. Паглядзіце. Wait, which way did I come from again? Тут былі яшчэ схаваныя ўзроўні. Ага, мне тут спатрэбіцца. Дзякуй вялікім. Блин, зламаў мне мою руку. Кабзда, я так хацеў выкарыстаць яе. Ну нічога, рука Мегамена гэта тое, што мне патрэбна. Альбо не, вось гэта Гербера. Так. Дзесьці быў тут, схаваны ўзровень, я дакладна памятаю. Не? Серьезно? А, вось і ворог? Give him a little taste of the good shit. Дзе ты там? Мегамена. Атака. А, блин, ён... Придурок. Сышоў. Давыёбываюся я. Калі што я выкарыстаў руку просто так на яго. Атрымліваецца. Так, тут завалена ў верхняй пайсці. Добра. Ну, тады пайшлі адсюль. Няма чаго рабіць. Бо там просто падабаюцца стрымы пра паней. Зараз зноў атака Мегамена. Оп. А, прадзябаў. Трэба яшчэ зрадзіць было. Дзе это там? Дзе там твой сябар? Ну, не тое. Не тое. Вось гэтае месца? Сур'ёзна? Вось, атрымалася. Закрытачка невялічкая. Толькі
Мне падаецца, я нічога тут не збяру, таму што я тут ужо ўсё сабраў. Як праросло ўсё. Падоўнік не даглядаем. Бон аппетит. Оу. В прынцыпе, я туды і не збіраўся. Дзякуй. Телевізор. Няблага. Во, вось гэтае. Ёсць секрэтныя ўзроўні, якія, ну, на некаторых місіях можна знайсці яшчэ дадатковы ўзровень, які патрабуе нейкага выпрабавання зрабіць. Знаходзіцца кропка. І падраўняць. Вось. Секрэтная місія. Знішчыць усіх дэманаў за пэўную колькасць часу. Рабіць мы гэтага не будзем, бо яны проста звычайна складаней, сюжэты ніяк не прасоўваюць, проста на сваё выпрабаванне сваёй магутнасці, скажем так. Рэч. Што гэта за будынак? Гэта гатэль нейкі. Так, а дзе тут праход далей? Вы пусціце мяне далей. А, ось, знайшоў. Добра. Прыгажосць. Сонненька, раніца. Кветачка расце. I'm getting really sick of this stupid tree. Так, добраться до дрэваў. Задача простая, правильно? Оп. Ну, вядома. Ну, конечно. Man, getting sick of this. Шукаем проход далей, возьмем сабе яшчэ аднаго сябрачку. Раніца панядзелка, вось прыкладна так мы панядзелка выглядаем. Ось гэтых пачвар ненавіджу.
Кішэні цудоўныя, гэта яшчэ ў мяне. Гэта ж Ніра, так. Чым вядомы Ніра, скажем так, у яго геймплеі? Ніра просто, ну, па тыпу рука і ўсё, увесь набор таго, што ў яго ёсць, можна пабачыць на ім, літаральна. У Данте ён у кожнай частцы, калі ты за яго гуляеш, у яго цэлы набор рознай зброі. І ён круты тым, што можа выкарыстоўваць літаральна ўсё адразу, ну там камбінацыі цікавыя з тым, што ў яго ёсць. Вось, і вось у яго кішэні бяздонныя, там просто бясконца дастае нешта новенькае. Я думаю, што вось гэтыя агідна-бадзёрыя жаўрукі, вось так, як і вось гэтыя дэманы. Так, а тут няма нейкай... Мне падаецца, сакрэтка нейкая была. Пачуванне было, што вось якраз, калі ўверх тут зазірнуць, не? Не бачу нічога. Not gonna lie, this new arm is pretty sweet. Трэба вызваць нашае таксі. Чыняй. Давай, адказвай. Табе тэлефануюць. Phone still works. Took you long enough, dumbass. What happened to the third ring rule? Tell you what, you call me from now on, and I'll hustle on over. Яна такі сабе вадзіцель. Ну, круты вадзіцель. Але б я з ёй не паехаў. Дастаўка крамы. Yo, you just here to window shop? Нам трэба закупіць новых дэвілбрэйкераў. А то апошнія скончыліся. Трошечкі гербер. Пачакайце-ка, я магу просто набраць зараз камплект. Вось. Яго, калі ласка, і яго ёсць хуценькая кнопка, каб дадаць усё, чаго... Рэкамендаваны сет у яе ёсць. Вось давай яе рэкамендаваную. Нормально мне падыдзе. Прыгажусь такая. Мамалю дрэва. Somebody call a doctor? I wasn't expecting any survivors. Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him? Your blood is a very precious sacrifice. Eating you would do me no good. I must have every last drop to rule the underworld as king. King? You? I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else. No offense. Do you know who I am? I shall show you the wrath of the mighty. Вялікі, але тупаваты. Cool trick. Hey,
do parties? Дзе геаграфічна адбываюцца падзеі, тут свой сусвет. Са сваёй гісторыяй і заснаваннем і такім. Ау. Трапіў. Ты што ты будзеш рабіць? Зламаў мне нават руку. It's your grave. Jack it up all you want. Ну, цішэй, цішэй там. Дом паб'еш. Пабіў. How about we wrap this? Ау, зламаў сабе яшчэ руку. А так зараджаў, я і так зараджаў. Хлопец, пачакай, дай перезарядзіцца. Ну, перашкаджае. Ау! Ды што ж ты будзеш рабіць? Мужик, можна, калі ласка, не? Я давно не гуляў. You're eating garbage now? That's a weird taste. Ау, ау. I curse my stars in bit of grief and woe. That made Вось гэтага хлопца мы і шукалі. and me. Ён таксама ў нас адзін з галоўных герояў гэтай часткі. Але яго не было ў папярэдніх.
gonna have to pick you out of his, tummy teeth. Pardon my delay. I was catching up on some reading. Yeah, looks like a real page turner. So, you think Dante's still in there? If Urizen defeated him, then I expect he's not much more than Glyphod pollen by now. A what? Glyphod. It's a tree that grows in the underworld. It thrives on human blood, and those whose blood it sucks, well, let's just say they don't turn out too well. Well, in any case, we need to find out. If Dante's alive, we'll save him. If not, we don't. Wait. First, we need to exterminate some Glyphod roots. V, what the hell are you? Не стал бы я за ею I ездить. know I'm late. Shut it. The roads were all clogged. Hey, you must be V, huh? Hey, you're gonna get that? Ding, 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 right by your feet. Woo-wee. I'm gonna make something amazing out of this. Did you just sniff that? Do you have any idea where that's been? Up your butt? Focus on the mission. Вось. Это у нас атрымліваецца якая місія? Другая місія. Цалкам я вельмі рэкамендую серыю Devil May Cry. Одна з моих самых налюбёных серый, але ж давно не гуляў. Я літаральна перайшоў яе толькі на выхадзе, вось гэтую пятую частку, і ўжо трошки разумею, што драўляныя такія. Трэба паўзгадваць, дзе кнопкі націскаць. Бусік занадта высокі, дык яны, блін, у ім... Ну, ты бачыў, як яна ездзіць, ёй патрэбна, каб бусік быў вышэй. Зараз паглядзім ролик да наступнай місіі і будзем ужо на сёння скончваць. Я перадам вас далей. Ну і ролик это цалкам так і не будзе, я так разумею. Просто падрыхтоўка наступнай. Не будзе абмеркаванне. Good idea. Behold, my genius. Cash first. All the materials I collected for your little pet projects don't count for anything. My brilliant badass work is worth every dime, you know it. Well, your quality control sucks ass, and you know that. Or maybe don't let the demon smack you around so much. Whatever. I am truly gifted. It's a work of art. Oh, so you're an artist now, huh? Yes, I am. Got any questions, little chicken? My grandmother was called the 45 caliber virtuoso, legendary gunsmith. I hope to be like her someday, an artist and a lethal artisan. Everything I create is art, whether it's a gun or a steel pot to cook birds in. Any more questions? Huh? Little chickie. I'll take my leave now. And if I don't see you along the way, I'll see you at the bottom of the Glyphod. Sure. What are you gonna do? I gotta shake the cobwebs out. I'll let you know. Hey, you got any more questions? Better ask it now. I can't read minds. Ooh, well, yeah. За яе, на жаль, гуляць нельга. Яна не гулябельны персонаж. У нас місія трэцяя будзе якраз такі за Ви. То бок, з яго частка будзе.
нас будуць бясконца пераключаць паміж персонажамі. На жаль, іх толькі 3 гулябельных, плюс дапаўненне, якое па тыпу не сюжэтнае. Просто дадаюць яшчэ аднаго персонажа, сюжэт застаецца ўсё той жа, ну і на гэтым застаецца. Дае вайбы, быццам яна памрэ напрыканцы. Я не памятаю дакладна яе сюжэтку, мне падаецца не. Я магу памыляцца. Я не бярыце мае словы за праўду, я праходзіў на выхадзе, а на выхадзе гэта было у нас 18-19 год, прыклад. Дадаваць гульню ў спіс. Калі ж есть жаданне паглядзець працяг, то без праблем дадавайце ў спіс, можете галасаваць за яе і будзем працягваць яшчэ далей. Вось, можна спакойна. Яна клёвая, прыкалдэсная, я рэкамендую таксама 4-ю частку і 3-ю. Першая, другая, ёсць плюсы-мінусы у іх. Другая лепей, першая самая такая супярэчлівая, плюс яшчэ яна візуальна састарэлая. Кожная частка спрабуе быць такой вельмі візуальна актуальнай для свайго часу, таму кожную, ну, па тыпу, калі гэта павінна быць 30-40% гульні, то зразумела, што яна з часам састарывае. Вось, гэта апошняя, так, гэта апошняя частка. 5-я зараз на дадзены момант гэта, ну, яна, у прынцыпе, я скажу, можа быць нават і ўвогуле апошняя. Яна, персонажы, ну, па тыпу, няма такога па тыпу канца, але адчуванне, што гэта кампіляцыя ўсіх папярэдніх частак. 5-я частка гэта кампіляцыя ўсіх папярэдніх частак, такім чынам у нас атрымліваецца як бы і па адчуваннях яны па тыпу як не кропку, а запятую паставілі такую коску у самой гісторыі, што я нават не ўпэўнены, што ці будзе працяг. Бо 5-ю ніхто не чакаў. Ну, па тыпу, я ўжо не думаў, што не выйдзе ніколі. Я не пабачу яе. Добра, давайте паглядзім. У нас зараз Малаток гуляе ў Доту 2, і я больш нікога не бачу. Дзіўна. Я перадам вас да яго і жадаю вам добрага вечара і добрых выходных. My Little Pony не купляйце. Лепей знайдзіце дзе-небудзь у інтэрнэце. Свае грошы яна не каштуе. Хоць і прыкалдэсная. На 1,5 гадзіны было весела, не за гэтыя грошы. Так. Малаток. Адпраўляе рэйд. Зараз ён якраз у сярэдзіне бойкі, ён літаральна файціць з кімсьці на лініі. Яны там абараняюцца. Нормально. Зараз яго застанем на самым цікавым. Паляцелі да яго.